Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына размаўляем па-беларуску, якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Ужо тыдзень, як нас штодзень, вітае вясна, дзявочыя усмешкі і кветкі. І вось неспадзяванка, адкуль кветкі ў студыі? Алена, гэта ўсё мы. Мы, як сапраўдныя галантныя кавалеры, нашым прыгожым дзяўчатам вырашылі зрабіць прыемна напярэдадні свята. І вам, Алена, таксама невялікі прэзент. Дзякуй вялікі. Першыя 3 балы гэтай камандзе. Жарт, канешне, жарт. Дзякуй. Напярэдадні свята ў нашу студыю завіталі прыгажуні, якія з гуртаванай камандай прайшлі адбор на нашым сайце. Вітаю вас, дзяўчаты. Як называецца каманда? Наша каманда называецца «Вяснянкі». Чаму мы ў асабленні прыгажосці, маладосці, вясны, ну і ўвогуле усяго самага найліпшага. Дзякуй вялікі. Супрацьстаяць прыгажосці бравыя хлопцы. Капітан Уладзімір, як называецца ваша каманда, з якой мэтай вы да нас завіталі? Наша каманда называецца «Мужыкі», таму што мы сапраўдныя мужыкі. І мы прыйшлі, каб падараваць нашым тэлегледачам эмоцыі, а дзяўчатам Саміх сябе і нашу перамогу. Дзякуй вам вялікі. Паважаныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас у моўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. На беларускую дзяўчыну, калі тут праўду ёй аддаць, ніхто яшчэ каменем не кінуў і не наважацца кідаць. Янка Купала. Вітаю вас, шановныя гульцы, удзельнікі нашай тэлевіктарыны, а таксама вас, паважаныя тэлеглядачы, аматары роднага слова. Відаць, што не проста так працытаваў я радкі класіка нацыянальнай літаратуры ў гонар нашай беларускай дзяўчыны. Таму прычына – свята 8 сакавіка. Са святам вас, дзяўчынкі, дзяўчаты, жанчыны, любімыя, каханыя, чароўныя і непаўторныя. Ну а гульцам поспеху ўдачы. Хай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Дзякуй, вялікі Святаслаў, мы пачынаем. Наш першы этап прыгадваем. На этапе прыгадваем гульцы будуць шукаць адказы на слайд пытанні. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. 5 секунд на роздум і падказка. Схема слова і адна літара ў ёй. Дадатковая інфармацыя. На малюнках розныя дробязі так патрэбныя дзяўчатам. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Ну, а няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першая, трымае ва ўзнагароду 2 балы. Ну, а націскаць на кнопку можна толькі пасля майго пытання. Такім чынам прыгадваем, капітаны, руку на кнопку. Што гэта? І першай была Кацярына, капітан каманды «Вяснянкі». Адказвае удзельнік каманды Ганна. Гэта ружа. І зразумела, што першыя 2 балы на карысць дзявочай каманды. На самой справе мужыкі памаглі, потому што мы падаравалі ружы ў самым пачатку гэтай перадачы. Ну і добра, гэта ваша падказка ў гонар свята. Ну, я надзелася на 2-2, ну да, ладна. Наступны слайд, увага! І зноў Кацярына, вы гулялі ў брэйн-рынг? Амаль што. Калі ласка, хто адказвае? Вераніка. Гэта сукенка. І гэта правільны адказ. 2 балы на рахунак дзяўчат, 2 балы на рахунак каманды «Вяснянкі». Наступны слайд. І зноў Кацярына. Хто адказвае? У гэты раз адкажу я. Гэта люстэрка. Дзяўчаты, ну дайце магчымасць мужыкам націснуць кнопку. Наступны слайд. І вось нарэшце зорны час капітана Уладзіміра. Хто адказвае? Сам. Ну, я буду адказваць сам. Гэта абцас.
Калі ласка, наступны слайд. Кацярына, вяснянкі. Адказвае Ганна. Гэта хустка. Правільны адказ, яшчэ 2 балы на ваш рахунак. І апошні слайд. Што ж гэта, Уладзімір? 5 секунд ёсць на роздум. Так само адкажу я, гэта бранзалет. Гэта бранзалет. Вы маеце рацыю. Выдатна, каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы 4 і 8. Але гэта толькі пачатак. Ну а зараз мы пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны каманды будуць перакладаць словы, словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. І рабіць яны будуць гэта паасобку. Першымі за перамогу спрачаюцца Аня і Аляксей. Яны паспрабуюць перакласці слова, словазлучэнні і сказ. Увага! Слова для вас, Аня, Аляксей, серёжкі. Аня, слухаю. Завушніцы. 2 балы ў вашу скарбонку. Наступное словозлучение. Алексей, не губляйтесь. Руку на кнопку. Приятная девушка. Алексей, слухаю. Приемная девчина. Сказ. Верите ли вы в любовь с первого взгляда? Ганна Калиласка, слухаю. Верите вы в кохание с первого погляда? Ваша правда, 2 балы на ваш рахунок. Дякую вялікі. Ваша гульня скончана. Кацярына і Уладзімір спрачаюцца за перамогу ў конкурсе «Перакладаем». Слова «Бусы». Кацярына першая. Можа, гэта пацеркі. А чаму так не ўпэўнена? Канешне, гэта пацеркі, можна сказаць, каралі. Наступнае словазлучэнне. Абаяцельная женщина. И снова Катярына. Обаяльная женщина. 2 баллы на ваш рахунок. Сказ. Где найти девушку своей мечты? Уладзімір первый. Где найти девушку своей мары? Ай да мужики, 2 баллы на ваш рахунок. Ну что ж, Вероника и Кирилл зараз будут гулять. Перакладать первое слово. Цепочка. Кирилл. Ланцуг. Ланцужок. 2 баллы на ваш рахунок. Привлекательная блондинка. Калі ласка, Вероника. Прыгожая блондинка. Помылилась Вероника, а вот у Кирилла есть шанс. Мужики не подказываем. Кирилл, калі ласка. Притягальная блондинка. Блондинка. Прыцягальная так сама, ну, недакладна. А хто ведае правильны адказ? Мы ведаем. Калі ласка, Аня? Гэта прывабная блондинка, вось як наша Кацярына. А вось гэта правильны адказ. 2 балы, прабачце, ні адной камандзе, ні другой. І сказ для Кирыла і Веранікі. Сэрца красавіцы склонна к ізмене. Кирыл? Сэрца красуні... Хибна до змены. Есть помылки. А Вероника, ваш вариант. Сердце красуни схильно до змены. Задумался наш редактор, однако дал все ж таки гук неправильного отказа. Как вы лечите, уже зараз, какое слово неправильно переклали? До здрады. Вось, не до змены, а до здрады, конечно. Можно сказать прыгажуни, можно сказать красуни. Пакуль подлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу и послухаем нашего эксперта, мовазнаўца Святослава Крупеньку. Паважаныя гульцы, у вас усё пакуль добра атрымліваецца. А я просто хочу процитаваць вершаваныя радкі выдатнага паэта Сергія Граховскага, якія мне вельмі падабаюцца і заўсёды дапамагаюць глыбей зразумець паняцці кахання, любоў. Я шчыра люблю неспакойных і смелых, і тых, што сабе не даруюць віну, люблю маладых, і люблю пасівелых, вясёлых люблю, а кахаю адну. Кахання не мае ні межаў, ні стажу, кахання прыносяць заўжды навіну,
И, мабуть, николи ніхто не откаже, за что я кохаю на свете одну. Поспеху у наступных конкурсах. Дякую вялікі, радкі сапраўды цікавыя. Мы можам падвесці вынік гульні ў пераклад. 8-16 на карысць каманды «Вяснянкі». Ну а наперадзе ў нас эпізод «Тлумачым». Задача гэтай гульні – растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдкаўжывальных і не толькі. Вывести на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Гульцам застанецца выбраць з трох варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова набаткае няўдача, свой варыянт адказу дасць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Гуляем далей, тлумачым. І пачынае каманда з большай колькасцю балаў. Гэта каманда «Вяснянкі», увага на экран. Слова «мэндлік». Якое значэнне яно мае? Мэндлік – гэта кавалачак крэйды для кройкі адзення. 5 на паўаўса пастаўленай кучкі для прасушкі. Медная манета – той самы мядзяк. Каманда «Вяснянкі», час адказваць. Кацярына, хто адказвае? Кажу я, напэўна, мэндлік – гэта медная манета, той самы мядзяк. Вы чуеце, што ваша прапанова была няправільная, а вось мужыкі зараз, напэўна, адкажуць дакладна. Калі ласка, Владзімір, хто будзе адказваць? Хто будзе адказваць? Кірыл будзе адказваць. Калі ласка, Кірыл. Мы лічым, што мэндлік – гэта кавалачак крэйды для кройкі адзення. Я прошу Вероніку, зачитайте, калі ласка, правильный отказ. Мэндлік, что гэта? Гэта 5 на пол ауса, поставленные кучкой. Для просушки. Для просушки. Дякую вам вялікі. За лесом жыць не палетак, уставлены мэндлікамі без шапак. Читаем у Рыгора мурашки. Наступнае слово для вас, паважаныя мужыкі. Кецка, что гэта? Кецка – гэта мешочак для грошай, той же кашалёк. Гэта ж пярэстая кошачка. Гэта ж страва з цеста ў выглядзі галашкі, такая клёцкая. Хто дае адказ? Адказваць буду я. Мы лічым, што кецка – гэта страва з цеста ў выглядзі галашкі, такая клёцка. Вось заблыталі нашы рэдактары мужыкоў. Кацярына, ці ёсць у вас адказ? Ну, адказваць будзе Ганна. Мы лічым, што кецка – гэта мяшочак для грошай, той же кашалёк. А гэта правільны адказ. Дзякуй вам вялікі. У Якуба Коласа чытаем. Зараз усе забразгалі кецкамі, дастаючы грошы. Кецка. Імітуе гук манет. Так? Наступнае слова для нашых вяснянак. Слова прэміна. Што гэта? Прэміна – гэта адпачынак паміж урокамі. Пахучая прыправа з салодкім смакам. Частка ракі, якая зімой не замерзае. Пяць секунд прайшлі. Кацярына, хто адказвае? Адкажа Вероніка. Наша каманда лічыць, што гэта пахучая прыправа з салодкім смакам. Падвяла вас ваша інтуіцыя. Владзімір, ці ёсць адказ у вас? У нас ёсць адказ, Алексей. Мы лічым, што гэта частка ракі, якая зімой не замерзае. І вы правільна лічыце. На падборы ўзялі 2 балы. Прэміна – роднасная з добразнаёмым нам словам «прамы». Тут адбываецца чаргаванне «э-а». «Э» пад націскам. Зразумела. Наступнае слова для вас, мужыкі. Слова «вакацыі». Што гэта? Вакацыі – гэта ўзоры на драўлянай паверхні, урэзаныя ў прадмет. Перапынак у занятках, які даецца навучэнцам для адпачынку. Вакансіі ў штаце якой-небудзь установы або незанятыя пасады. Я бачу, што вам час на падрыхтоўку не патрэбны, Владзімір. Вакацыі – гэта перапынак у занятках, які даецца навучэнцам для адпачынку. 3 балы вашы. Слово прыйшло да нас з лацінскай мовы, скажам, 2 тыдні зімовых вакацый. Наступнае слова для дзяўчат, для нашых вяснянак. Слова «прывен». Што гэта?
Прывін – гэта зварот да блізкага пры сустрэчы, тое самае прывітанне. Незапоўненае месца ў тэксце. Пропуск, прагал паміж літарамі. Частка будынка, праз якую ўваходзіць у жылыя памяшканні. Калі ласка, Кацярына, хто адказвае? Адказваць буду я. Мы лічым, што прывін – гэта незапоўненае месца ў тэксце «Пропуск, прагал паміж літарамі». Не удалося вам пакласці 3 балы ў вашу скарбонку. Ну што, да мужыкоў звяртаюся, Владзімір? Хто адказвае? Кірыл адказвае. Кірыл. Мы лічым, што прывін – гэта частка будынка, праз якую ўваходзяць у жылыя памяшканні. Гэта правільны адказ. Слова, дарэчы, запазычана з літоўскага дыялекту, дзе прывін – гэта пярэдні пакой, прыхожая. Запомніце гэта. Наступнае слова – атрамант. Што гэта? Гэта спецыяліст у галіне астранаўтыкі. Эфектны нумар цыркавой праграмы. Раствор каляровага рэчыва для пісання. Вы ўжо адказваеце? Мы ўжо адказваем. Адказвае Алексей. Гэта раствор каляровага рэчыва для пісання. Вот так вот мы лішым. Гэта правільны адказ. Адкуль ведаеце, Алексей? На самой справе от Владимира. Пакуль редактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. У нашай гульні на гэтым этапе лік роўны 19-19. І мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Зараз мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдні раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой менш ачкоў. Ну а паколькі лік у нас роўны, хто будзе выбіраць, як вы лічыце? Дзяўчаты. Добра. Дзяўчаты, зараз вы ўбачыце 6 канвертаў. Трэба назваць адну лічбу. Калі ласка. Канверт нумар 3. Так, трэці канверт, калі ласка. Фразеалагізм, напэўна, як макаў цвет. Так, запомніце яго. Хлопцы, 5 канвертаў для вас засталося. Калі ласка, які выбіраеце? Мы выбіраем першы канверт. Добра, паглядзім, што ў першым. Слабы пол. Так, слабы пол. Запішыце, калі ласка, капітаны, вашы фразеалагізмы і паслухайце, што трэба зрабіць. Першае – растлумачыць сэнс фразеалагізма. Другое – скласці сказ з фразеалагізмам. Трэцяе – падабраць синонім з беларускай ці адпаведнік з рускай мовы. Працуем. Ласка, дзяўчаты, вы першымі выбіралі фразеалагізм. Ваш адказ? Як магу цвет, гэта значыць прыгожы, сакавіты. Ну, прыгожая, прывабная. Пра каго так гавораць? Пра дзяўчын, напэўна. Часцей за ўсё пра дзяўчат, дзяўчын, жанчын. Канешне, 3 балы на ваш рахунак. Сказ. У прыклад мы возьмем словы з песні «Каця Кацярына, макаў цвет». Напэўна, вось... Менавіта таму Каця і адказвае. Дзякуй. Ну і апошняе. Адпаведнік з рускай мовы ці синонім з беларускай? Мы лічым, што добры адпаведнік з беларускай мовы – гэта як спелая ягадка. Нет? Так кажуць, ёсць такі выраз. Наш эксперт падказвае, што умоўна гэты адказ прыняць можна. Толькі гэта ўжо не фразеалагізм, а параўнанне. А фразеалагізм, давайте згадаем – у рускіх народных казках, як кажуць, дзяўчына, краса, длинная коса, кроў з малаком. Вось яно, вось. 9 балаў на ваш рахунак. Дзякуй вам вялікі. Ну, а цяпер Уладзімір і каманда мужыкі. Ваш фразеалагізм?
наш фразеологізм слабы пол. Так. Яго сэнс гэта супрацьлеглы пол або жанчыны. Жанчыны, дзяўчаты, дзякуй, сказ. Сказ. Сёння мы віншуем з міжнародным жаночым днём прадстаўніц слабага полу і жадаем ім быць заўсёды як макавы цвет. І апошняе. Адпаведнік прыгожая палова чалавецтва. Дзякуй вам вялікі. 9 балаў вы таксама зарабілі. А беларусы яшчэ кажуць: дзявочае племя, так? Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік карыснай інфармацыі ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Дзякуй за цікавыя варыянты і сказы. Калі жанчыны слабы пол, то мужчыны, па ўжо жартоўнай традыцыі, лічацца дужым полам. Звярніце ўвагу на націск у гэтых словах: слабы, дужы. Можна пачуць пра мужчын яшчэ і моцны пол, але ўсё ж правільна казаць дужы. А яшчэ мне ў звязку з гэтым падабаюцца радкі з рамана Нілы Гілевіча «Родныя дзеці». Юзік. І тут жа, ах, не слабы пол, кулёк не нейкіх там цукерак, а мішак высыпаў на стол. Жадаю поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку каманд 28 і 28 ачкоў. І мы пераходзім да наступнага этапу. Цытуем. Задача гульцоў у наступным конкурсе з назвай «Цытуем» простая. Працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. Дадатковае заданне па магчымасці назваць твор, а ў паэтычным заданні і аўтара слоў. За гэта яшчэ 3 і 3 балы адпаведна. Калі ж радок працягнуць не атрымаецца, тады свой варыянт можа даць каманда сапернік, якая за кожны станоўчы адказ заробіць на падборы па 2 балы. Пачынае каманда, што набрала меншую колькасць балаў. Аднак зараз мы дадзім права дзяўчатам вызначаць, першымі яны будуць пачынаць ці другімі. У гэты раз мы дазваляем мужчынам пачынаць першымі. Дзякуй, Кацярына. Гэта я раблю дзеля таго, каб потым не казалі, што нам больш складаныя адказы, а ім больш лёгкія. Так, выбралі самі. Добра, хлопцы, для вас, прабачце, мужыкі, для вас першае заданне музычнае. Цяпер магу прызнацца, тады пачаў кахаць. Без ніякай кветкай не мог я параўнаць. Працягніце, радок. Александрына. О, как-то так. Александрына, менавіта пра гэтую дзяўчыну ішла размова ў песні. Як называецца гэты твор? Александрына? Яшчэ 3 балы на ваш рахунак. Раскрываюць яе песняры. Яшчэ 3 балы, не? Не. Песняры сапраўды яе спяваюць, беларускія песняры. Пятрусь Броўка, аўтар слоў гэтай песні, а музыка Уладзіміра Мулявіна. Наступнае заданне паэтычнае для нашых вяснянак. Зязюлі варожаць, і кнігаўкі жаляцца, і глушаць усіх салаўі, і з яблынь расцвіўшых тады нараджаюцца... Працягніце, радок. Мураўі. Не-не-не-не-не, хлопцы. Не ведаем мы. І з яблынь расцвіўшых тады нараджаюцца... Яблынькі. Дзяўчаты на нашай зямлі. Сумесны адказ. Калі ласка, Кацярына, можа вы ведаеце, як называецца верш і хто яго аўтар? Я магу толькі прапанаваць назву дзяўчаты, але, на жаль, не ведаю. Працяг гэтага верша. Ах, белыя яблыні, пялёска ў шалёны хвалюючы пах, дзяўчаткі пужлівыя, хлопцы нязграбныя і хмель малады на гарачых губах. Верш называўся «Белыя яблыні». Прабачце, балаў не зарабілі. Аўтар? Пімен Панчанка. Ведайце гэта, яго партрэт на экране. Наступнае заданне для мужыкоў.
Мова продков наших и нащадков, шепт дубровы и пчелиный звон. Нам тебе ласкаво и ощадно спознавать... Спокон веку. Девчата, спробуйте. От первых слов. Да. Нет, да, варианты добрые, однако у автора не так. Спознавать ажно. Доскону дзён. Ага. Вот он правильный отказ. Мужики, коли ласка, верш як называется? Мы верш назвали мова. Мова, девчаты. С мовой связанная, так. Родная мова. Родное слово. Родное слово. Катярина, вы маете рацию. Автор? Нил Гелендер. Нет. Максим Богданович. Нет. Геннадь Буравкин написал гэты верш. Дзяўчатам 2 балы за назву твора. Наступное задание для вяснянак. Музычная. Увага на экран. Бывая буджаная сердцем дорогая, чому так горка, не могу я зразуметь. Шкода заранки мне, что в небе догорае, на усходе дня моего, якому ружа ведь. Пошла, Николь, уже не вернешься, Олеся. Бывай, смуглявая, каханая, бывай. Стою на ростанях былых, а споднябеся шамотным жаронком звенить и плача май. Ай да, дзяўчаты, 3 балы на ваш рахунок. И Владимир так само спевал эту песню. Напэўна, и мужики могли протягнуть радок. Конечно. Так, Катярына, ваша команда, можа, скажи, як называется гэтая песня? Олеся. Это правильный отказ. Еще 3 баллы на ваш рахунок. Словы Аркадия Куляшова, музыка Игоря Лучанка. Ну а спевали белорусские песняры. Наступное задание для команды «Мужики». Верш. «Як людки не бачу, не мило мне жить, и сохну, и плачу, и...» Не хочется выть. Я пропоновал свой авторский вариант. Так, вариант авторский, однако не такие, как у оригинале. Катярина? Отказывать будет Вероника. Мабуть, сердце болит. Так само добрый вариант, однако так само неправильный. И сон не бяжить, и хатка не мила урагами, дружки, и свет, як могила, и ночка, и деньки. Назву твора? Людка. Людка. Дякую, 3 балы на ваш рахунок. Кто написал гэты верш? Максим Танк. Не знаю. Не пробачьте, Катярина. Класик наш. Якуб Колас. Янка Купала, яго портрет вы бачите на экране. И апошняя задание поэтичное, яно для дзяўчат. Я удячны лёсу, что з усіх краёў ён выбрал для мяне навеки гэты, где большаки простуюць між гаёў, а па сцяжынках плывуць рэкі. Не, Катя, не, не, хлопцы, а по стяжинках... Бягут дзяўчынкі. Котятся ранеты. Вось яны, вершаваные радки, котятся ранеты. Як называется верш? Радзіма. Словы гэтые прагучалі. Аўтар, ён які? Ён... Удячны лёсу. Вось назва твора. Удячны лёсу. Аўтара назовите? Не назовем. Так, нажать. Хлопцы. Якуб Колас. Геннадзь Буравкін. Яго портрет вы зараз убачите. Телегульня подыходит до своего логичного завершения. Сёння с перавагай у 1 балл. Першая стала команда «Мужики». У іх 37 баллов. На 1 меньше заробила команда «Дзяўчат», команда «Вяснянак». У их 36 баллов. На самой справе мы, як галантные мужики, отдаем свою перемогу прыганжуням, «Вяснянкам». Свой переможный балл 1. Лепс
найліпший приклад сапраўдных мужчын. Нехай спявае вясна ў вашых сэрцах, а ў душы распускаюцца кветкі. Нехай у вас, паважаныя гульцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Ну а каб тыя хвіліны, што мы правялі ў гэтай студыі разам, запомніліся надоўга, вам у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадач для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вамі была Алена Траценка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.